Дрон ізноў атакаваў беларускі аўтобус у рассіі. Падчас працяглай камандзіроўкі за мяжу Лукашенка налётае на сваім боінгу 25 тысяч кіламетраў. Беларусь нарошчвае пастаўкі паліва ў Расію, але прадае бензін удвая даражэй. Польскія спецслужбы затрымалі 2 чалавек, якія здымалі акцыі беларусаў у Варшаве. Пачынаецца буцлаўскі фэст, галоўная падзея году беларускіх каталікоў. Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вамі Дмітрий Гурневіч. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 2 ліпеня і тлумачым, што яны значаць. Дрон атакаваў аўтобус Менск-Анапа на мытным пераходзе Чырвоны камень у Бранскай вобласці Расіі. Пра гэта паведамляюць расійскія СМІ. Беспілотнік ударыў у лабавую частку аўтобусу. У салёне знаходзілася 19 чалавек. У выніку атакі былі лёгка параненыя 2 кіроўцы, ураджэнцы Гомельскай вобласці. Ім ужо аказана неабходная медычная дапамога. Усе грамадзяне Беларусі ўжо вярнуліся ў Гомельскую вобласць. Пасля мінулай атакі дронам па беларускім аўтобусе, які вёз дзяцей у Геленджык, устрымацца ад паездак у Расію прасілі беларусаў Лукашенка і Ціханаўская. Сам жа Лукашенка сёння прыбыў з рабочым візітам у М'янму. Гэту краіну ён наведваў ужо ў лістападзе. Тады ён выказаў захапленне гэтай краінай і рэжымам, які там кіруе. А між тым М'янма – адна з самых праблемных, бедных і ізаляваных краінаў свету. Там кіруе вайсковая хунта. У краіне ідзе грамадзянская вайна. Што тычыцца М'янмы, мне падаецца, што гэта перш за ўсё асабістае. Канешне, там могуць быць нейкія эканамічныя праекты, там могуць быць гісторыі са зброяй і іншае, але гэта ізаляваная дзяржава, гэта дыктатарскія рэжымы. І вось да такіх рэжымаў, мне падаецца, Лукашенка мае такую асабістую прыязнасць і асабістую сімпатыю. То бок гэта нешта такое ў напрамку сяброўства. У М'янму Лукашенка прыбыў з Інданезіі. Сёння ранкам ён сустракаўся з прэзідэнтам гэтай краіны. Прапагандысты другі дзень пішуць пра размах, з якім віталі Лукашенку, з коньмі, стрэламі з пушак, ганаровай вартай. Таксама паведамляецца пра кантракты на дзясяткі мільёнаў даляраў. Але што гэта за кантракты, невядома. Замест гэтага афіцыйныя СМІ публікуюць спіс падпісаных мемарандумаў. Але мемарандумы – гэта не кантракты, а дакументы пра намер рэалізацыі кантрактаў у будучыні. Пакуль гэта інвестыцыя. На гэтым напрамку ён хоча працаваць, ён бачыць, што ў гэтым ёсць перспектывы, і гэта слушна працаваць у гэтым кірунку, бо ўсё ж такі гэта адна з ключавых дзяржаваў глобальнага поўдня. Гэта тая дзяржава, якой належыць будучыне. Так што гэты напрамак, ён насамрэч перспектыўны, і працаваць на ім патрэбна. Іншая справа, наколькі што там можа Лукашенка прапанаваць. Ну, калійныя выгнаенні – гэта адна справа, а акрамя гэтага вытворчасць беларускай прамысловасці, ці гэта будзе цікава, ці гэта вытрымае канкурэнцыю з іншымі краінамі, якія таксама працуюць на гэтым інданезійскім рынку. Гэта пытанне. Агулам падчас камандзіроўкі Лукашенка на сваім боінгу павінен праляцець каля 25 тысяч кіламетраў. Пра гэта расказала кіраўніца яго прэс-службы Наталія Эйсмонт. Польскія спецслужбы затрымалі яшчэ 2 чалавек, якія паводле следства за грошы сачылі за беларускай дыяспарай у Варшаве і перадавалі інфармацыю замежнай выведцы. Агенцтва ўнутранай бяспекі Польшчы АБВ паведамляе, гаворка пра 27-гадовага грамадзяніна Беларусі і 44-гадовага грамадзяніна Польшчы. Яны здымалі на відэа беларускія мерапрыемствы ў Варшаве. Пасля гэтыя матэрыялы, як сцвярджае АБВ, выкарыстоўваліся ў прапагандзе рэжыму Лукашэнкі. Раней прапагандыст Ігор Тур наняў за грошы польскага аператара, каб той зняў беларускі мітынг. Вось гэтае відэа. Гэта не проста збор інфармацыі, гэта яшчэ і спроба ціснуць на эмігранцкія суполкі, запалохваць людзей. Яны складаюць спісы розныя, ціснуць на нашых сваякоў там у Беларусі, заводзяць вось гэтыя крымінальныя завочныя справы, апісваюць, дэканфісковваюць маёмасць праз буйныя грашовыя штрафы паводле прысудаў. Акрамя таго, гэта ж стварае вялікія рызыкі для тых, хто мае магчымасць вяртацца ў Беларусь. Кожны чалавек, на мой погляд, павінен сам вырашаць, які ўзровень публічнасці для яго бяспечны. Таму, калі, напрыклад, мы бачым людзей на акцыях, якія хаваюць свой твар, ці якімсьці іншым чынам спрабуюць пазбегнуць ідэнтыфікацыі на мітынгах, то не трэба саромець гэтых людзей. Трэба паважаць іх выбар. Таму што ў эміграцыі вядома, што права на бяспеку, яно такое ж, як і, скажем, права на голас.
Беларус застанецца пад вартай 3 месяцы. З палякам абышліся мякчэй, яго не арыштоўвалі, але забаранілі выязджаць з краіны, прыпынілі дзеянні пашпарта і ўзялі пад паліцэйскі нагляд. Увесну дзяржаўная прапаганда Беларусі паказала кадры з тварамі удзельнікаў акцыяў і пагрозамі ў іх адрас. Як тады высветліла «Свабода», гэтае відэа ў Вільні знялі ўкраінскія студэнты, якія атрымалі замову праз ананімны акаунт, нібыта звязаны з журналістамі «Новай газеты Европа». Беларускі бензін у Расіі рэзка падаражаў, за месяц амаль удвая. Пра гэта піша «Камерсант». Лічбы такія. Толькі за апошні тыдзень 92-гі бензін з беларускіх НПЗ падаражаў на 6%, а з пачатку траўня амаль удвая. Продажы таксама растуць. Большую частку часу Беларусі было невыгадна прадаваць свой бензін у Расіі. Але зараз выглядае так, што гэта досыць добрыя кошты, таму што трэба разумець, што з аднаго боку Беларусь там у краіны Азіі можа прадаваць сваё паліва па больш высокіх коштах, магчыма. Але там ёсць лагістыка, туды там далёка везці, гэта чагосьці каштуе, а тут можна прадаваць гэты бензін, літаральна там за плотам, да? Кошты на лагістыку значна ніжэйшыя. Таму зараз для Беларусі досыць выгадна менавіта прадаваць свой бензін у Расію. За чэрвень на біржы прадалі амаль 80 тысяч тонн беларускага бензіну. Для параўнання, год таму продажы былі амаль нулявымі. У Расіі зараз паліўны крызіс, але сітуацыю на ўсім расійскім рынку беларускія пастаўкі карэнным чынам не выправяць. Прычына простая. 2 беларускія НПЗ тэарэтычна маглі б забяспечыць бензінам маскоўскі рэгіён, але іх магутнасці на ўсю Расію проста не хопіць. Як піша «Флагшток», беларусы сталі заўважаць, як на аўтазапраўках у памежных з Расіяй раёнах кіроўцы заліваюць па некалькі каністраў паліва. Ці гатовыя беларусы дзяліцца бензінам з расейцамі? Мы даведаліся на памежных запраўках. Чытайце на сайце «Свабоды». Паліўны крызіс не замінае Расія абстрэльваць Украіну. Мінулай ноччу Расія запусціла па Ўкраіне 74 ракеты і амаль 500 дронаў. Украіна збіла амаль 48 ракет і практычна ўсе дроны, але рэшта трапіла на мінімум 30 аб'ектаў. Найбольш дасталося Кіеву, не менш за 13 загінулых і больш за 80 параненых. Дасталося і іншым рэгіёнам. Параненыя ў Днепрапетроўскай і Палтаўскай абласцях, шматлікія пажары і разбурэнні ў Кіеўскай, Чаркасскай, Чарнігаўскай абласцях. Квартира с этой стороны горит, потому что здесь вроде бы был прилет. Боже мой, я не знаю, что делать. Какой кошмар. Мій поряд через дом. У нас вспишка була сильна, тобто отблиск йшов, і будинок посипалося, все повідкривалося, почали дуже сипатися, сипалися стекла в сусідніх будинках. Це наш 5-й поверх, останній 5-поверхівки. Включили тривогу, почало прилітати, почали питатися виходити, але не вийшло вийти. Повилітали двері, все. Потім вже після якогось там 3-го чи 4-го прильоту вийшли, а тут вже нічого нема. Машина в недвіжимость превратилась. Головне, що живі здорові. Расійскае міністэрства абароны, як заўсёды, заявіла іншае, маўляў, гэта дакладны адказ на ўкраінскія ўдары і білі яны толькі па ваенных заводах і аэрадромах. Пакуль Расія б'е па жылых кварталах Кіева, у самой Расіі таксама гарыць. У Ніжагародскай вобласці украінскія дроны ўдарылі па нафтаперапрацоўчым заводзе. На тэрыторыі пачаўся пажар. Гэта 4-ты па магутнасці НПЗ ў Расіі, адзін з ключавых пастаўшчыкоў бензіну і дыспаліва для расійскай арміі. Ён забяспечвае палівам маскоўскі рэгіён. Сын аднаго з лідараў страйкама Беларуськалія пасля 73 дзён выйшаў з комы. Падрабязнасці ў Ганны Ермаковіч. 23-гадовы беларус Якаў Кудзялевіч з сярэдзіны красавіка быў у коме ў чэшскім шпіталі. Хлопец прыняў шэраг медычных прэпаратаў пасля таго, як сутыкнуўся з пагрозай дэпартацыі. Праз 73 дні Якаў выйшаў з комы. Пра гэта расказаў яго бацька. Для меня это было как, знаете, как гром среди ясного неба, потому что 73 дня, 73 суток сын находился в глубокой коме. И когда я взял трубку, он говорит: «Здравствуй, папа». Это трудно передать, насколько это было сильно. И
прямо проникновенно. Бацька Якова Дмітрый Кудзялевіч адзін з колішніх лідараў страйкаму Беларускалію. Ён быў вымушаны ўцячы з Беларусі ў 2020-м. Сам Якаў таксама пакінуў Беларусь, калі яму было 17 гадоў, праз пагрозу рэпрэсіяў пасля ўдзелу ў пратэстах. 3 гады хлопец вучыўся ў чэшскім універсітэце, падаў заяву на міжнародную абарону, але Міністэрства ўнутраных справаў Чэхіі адмовіла яму. Сёлета ў красавіку Якова знайшлі без прытомнасці ў прыёмным цэнтры для мігрантаў. З таго моманту ён знаходзіцца ў шпіталі. Продолжается интенсивная терапия. Тым часам сям'я чакае суду наконт абскарджвання адмовы ў міжнароднай абароне для Якова. Бацькі, увага! З новага навучальнага года школьныя сталоўкі ў Беларусі будуць працаваць па-новаму. Грошай на харчаванне дзяржава дасць больш, нормы павялічаць на 5%. Цяпер гатаваць будуць з аглядкай на тое, што дзеці сапраўды ядуць. Цяпер пра буфеты. Іх нарэшце разгрузяць ад лішніх забарон. Прадаваць можна будзе амаль усё, што дазволена дзецям. Але з націскам на беларускае. І яшчэ адна навінка. У некаторых школах з'явяцца вендынгавыя аўтаматы. Здаровыя прадукты і напоі пераважна свае беларускія. Ну і апошнія цэны на харчаванне больш не будуць замарожаныя. Іх будуць падымаць следам за коштамі ў крамах. Тысячы пілігрымаў пешкі, а таксама на колах прыбываюць у мястэчка Буцлаў у Мядзельскім раёне. Там сёння пачынаецца 3-дзённы Буцлаўскі фэст. Гэта найбуйнейшы фестываль пілігрымаў у Беларусі і галоўнае месца паломніцтва беларускіх каталікоў. Штогадовае каталіцкае свята ўшаноўвае цудадзейны абраз Маці Божай Буцлаўскай, які захоўваецца ў мясцовым касцёле. Каталікі лічаць яе апякункай Беларусі. Гэта былі навіны 2 ліпеня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вамі быў Дмітрый Гурневіч. Сустрэнемся заўтра. Заставайцеся за свабодай.